20 ліпеня 1994 пад БЧБ-сцягам каля трыбуны з пагоні на беларускай мове з рукой, пакладанай на яшчэ зусім свежую канстытуцыю, адбывалася інаўгурацыя першага прэзідэнта нашай краіны. Вось такая вось херня. Мы канал «Загляне сонца». Сённяшняя прапанова відос у фармаце за 5 хвілін да катастрофы. Шукаем адказ на пытанне, што прывяло да, напэўна, самай значнай падзеі нашай найноўшай гісторыі. Я павінен агучыць вам дысклеймер. Першы і, на жаль, пакуль адзіны прэзідэнт Беларусі пабудаваў такую сістэму, якая змагаецца з усімі праявамі іншых меркаванняў. Этого не может быть. Просто не может быть. Яна не так даўно прызнала мой інстаграм і вось гэты вось канал экстрэмісцкімі матэрыяламі. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Не магу сказаць, што я прям шчаслівы праз гэта. І ўсе гэтыя віншаванні, нібыта гэта прызнанне, гэта таксама такое сабе. Мне вельмі хацелася, каб адзнакай працы нашай каманды, а гэта некалькі людзей, якія вельмі якасна і вельмі сумленна робяць сваю працу, былі велічэзныя прагляды і высокі кост рэкламных інтэграцыяў. Але на сённяшні момант мы маем тое, што маем, і не збіраемся прыпыняцца. Лічыце, што гэта моя заява. Вы жа, шаноўныя гледачы, калі ласка, дбайце пра сваю бяспеку. Калі яе бракуе, спакойна адпісвайцеся, нічога не лайкайце і не каментуйце. Калі ж усё ок, подписываемся, лайкаем, раем сябрам і развіваем абмеркаванне ў каментарях. Паехалі, бо мне падаецца, што я крышачку зацягнуў. 15 студзеня адбыўся візіт Біла Клінтона. Сапраўды гістарычная падзея. Гэта пазней Клінтон стаў моцна асацыявацца з... У нас у сцэнары было напісана з мінетам ад Моніка Левінскі, але мы не ведаем. Мы там не стаялі са свечкай, магчыма, наш гістарычны рэдактар стаяў. Таму, скажам, з адюльтэрам, з Монікай Левінскі. У 1994 годзе гэта яшчэ кіраўнік супердзяржавы, а не мемны чувак. У Беларусь яго запрасіў Шушкевіч, тады яшчэ старшыня Верхоўнага Савета. У Клінтона адбывалася турнэ па Еўропе, а Беларусь на той момант была відавочна прыкольным месцам. Як мінімум, гэта першая краіна на постсавецкай прасторы, якая сама адмовілася ад ядзернай зброі. Клінтон сустрэўся з 3 фаварытамі будучых выбарах. Ну, такім быў расклад паводле амерыканскага пасла. Адбыліся размовы з Шушкевічам, Кебічам, гэта на той час кіраўнік Саўміна, і Пазняком, які запрасіў амерыканца на шпацыр па Курапатам. 26 студзеня парламент прагаласаваў за адкліканне Шушкевіча са сваёй пасады. 209 дэпутатаў за, супраць 36. Чалавека, датычнага да развалу Саўка і чалавека, якога мы не паспелі запісаць у Маліну, шаталі яшчэ ў 93-м, але ён утрымаўся. Тады быў агучаны знакаміты антыкарупцыйны даклад, які закідаў лайном амаль усіх прадстаўнікоў улады. Шушкевічу, у прыватнасці, інкрымінаваўся крадзеж ажно скрыні цвікоў. Кебічу таксама прылятала, але ён быў, так бы мовіць, чырвоным каралём, лідарам постсавецкай наменклатуры. І такія выхадкі, як антыкарупцыйны даклад, спадар Вячеслаў цярпеў, бо іншыя людзі тупа рабілі брудную працу і прыбіралі яго апанентаў. Таго ж самага Шушкевіча, напрыклад. Канстытуцыю Беларусі не маглі прыняць з 1990-га. Якой мае быць рэспубліка? Парламенцкай ці прэзідэнцкай? БНФ, напрыклад, тапіла за парламенцкую, каб пасля Саўка зноў хуценька не скаціцца ў дыктатуру, як, у прынцыпе, адбылося. Прэзідэнцкую форму кіравання падтрымлівала каманда Кебіча. Ну, каб колішні савецкі чыноўнік далей вырашаў усе свае пытанні з Расіі без аглядкі на кагосьці. Быў яшчэ важны момант, а менавіта ўзроставы цэнз. Кандыдатам у прэзідэнты мог стаць чалавек не маладзей за 40 гадоў. Так было ад пачатку. Але аднаму колішняму кіраўніку Саўгаса саркет меўся адбыцца толькі ў жніўні, а выбары думалі ставіць на ліпень. Каб пераканаць дэпутатаў, чалец каманды будучага прэзідэнта Віктар Ганчар выступіў, маўляў, давайте 35, ці што, вы яго баіцеся? Кажуць, ніхто сапраўды не хацеў рабіць выгляд, што баіцца нейкага там смешнага калгасніка. Таму у Ганчара атрымалася ўзяць іх на понт. У таго самага Ганчара, якога пасля выкрадуць і заб'юць. 15 сакавіка 1994 году Канстытуцыю, згодна з якой Беларусь мела быць прэзідэнцкай рэспублікай, усё ж такі прынялі. Ёсць меркаванне, што Беларусь пасля Саўка застыла ў шэрай зоне. 1994 год на календары, а краінай руліць кіраўніцтва, абранае ў камуністычныя часы.
Кебіч і Шушкевіч. Апошні раз народ хадзіў да урнаў у 1990 годзе, яшчэ пры СССР. Гэта былі выбары дэпутатаў Верховнага Савета. У Польшчы за гэты час, напрыклад, да 94 года парламент памяняўся некалькі разоў. Прэзідэнцкая кампанія рабілася наспех. Кажуць, што Кебіч меў вялікае жаданне хуценька легітымізаваць сябе як лідара краіны і ўсё перавырашаць з Расіі. Ну і выбары хацелася правесці да сезона адпачынкаў, то бок нават не ў ліпені, а ўжо ў чэрвені. 29 сакавіка быў прыняты закон пра выбары прэзідэнта Беларусі. А ўжо 12 красавіка Кебіч, так бы мовіць, распачаў сваю прадвыбарную кампанію і моцна надзівачыў. Хаця чалавек, калі шчыра, тупо дзейнічаў згодна сваім уяўленнем пра тагачасны свет. У Маскве з яго прамым удзелам была падпісана дамова пра адзіную валюту з Расіі. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Чыста эканамічны поінт – скрайняя энергетычная залежнасць Беларусі ад Расіі, вечнае пытанне газу і аплаты за яго. Белтрансгаз каманда Кебіча хацела перадаць Газпраму, але ад гэтага ачмурэлі навогул усе. На схему з валютай рэагавалі цішэй. Яна была патрэбна, каб спісаць Беларусі пазыкі, але меўся і ідэалагічны поінт. У грамадстве былі разлітыя настроі настальгіі па СССР і сяброўству з Расіяй як пераемнікам таго самага СССР. Кебіч хацеў манапалізаваць прарасійскія настроі, і Масква на тых выбарах не была супраць гэтага і падтрымлівала менавіта яго. Усе кандыдаты, зразумела, крытыкавалі Кебіча і ягоны ўрад. Пераможная фішка мелася быць такой – сыграць на незадаволенасць людзей станам рэчам і дзяржавай. Але скарыстаўся гэтымі настроямі толькі адзін чалавек. 15-24 красавіка 1994 году вылучаліся ініцыятыўныя групы. На старт іх выйшла ажно 19 штук. Разгул дэмакратыі можна было адрознівацца, можна было быць яскравым, можна было відавочна фрыкаваць. Напрыклад, сваю кандыдатуру прапанаваў Мікалай Шаляговіч, кіраўнік аб'яднання Полісся, якое змагалася за аўтаномію для Палесся і сваю палескую яцвяжскую мову. І гэтак далей. Але рэальна прэтэндавалі на ўладу Кебіч, Шушкевіч, Пазняк і адзін будучы аўтар мема пра «Я вам зараз пакажу, адкуль на Беларусь рыхтаваўся напад». Сапраўдных апазіцыянераў з іх можна вылучыць двое. Ну, гэта мемадзел і спадар Пазняк. Гэта былі дэпутаты Верховнага Савета, якія не займалі ніякіх пасадаў, то бок людзі, недатычныя да праблем у дзяржаве праз яе кіраўніцтва. І гэтыя людзі маглі крытыкаваць уладу ад душы, хоць і з дыаметральна процілеглых пазіцыяў. Каманда будучага прэзідэнта, як бы мы да яе не ставіліся, умела ў піар і умела вельмі добра. 17 чэрвеня адбылася падзея, якую пасля назавуць замахам у Ліозна. Лірычны адступ. Скрайні папулізм быў вельмі запатрабаваны ў тыя часы. А таксама уменне прагаворваць тое, што людзі абмяркоўваюць паміж сабой у чэргах, на курылках, на прадпрыемствах, на кухнях, у калгасах. Не, ну гроши вроде вам вовремя платят. Хоть небольшие, но платят. І тут узнікае пытанне, а што яны казалі, што яны абмяркоўвалі? Вельмі спрошчаны, але яны ярка і моцна крытыкавалі ўладу і багатых, маўляў, усё хрэнова з-за іх. Вось тое самае і вяшчаў з трыбуны будучы сябра Ілона Маска. Разабрацца, усіх пасадзіць, на ўсіх ёсць кампрамат. То бок людзі ў ім, і гэта вельмі страшна, пазнавалі сябе, маленькага, пакрыўджанага, злога чалавека з глыбіняў. І што важна, прагаворваў ён усё гэта зразумелай народу мовай, нават з акцэнтам і гэканнем, што пасля стала прадметам сцёбаў, але ніяк не замінала перамозе. Аналітыкі называлі прадвыбарную мову гэтага чалавека язык желудка, ну, прахавчык всё. Інтэлігенты ім пра дэмакратыю, свабоду СМІ, адраджэння і беларускую мову, а то і пра каўбасу, грошы, хлеб, надоі, газ, прадпрыемствы. Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Простыя рэчы, максімальна простай мовай. Такі народны імідж напрацоўваўся яшчэ з 1989 году, то бок не за пару месяцаў, але па драматургіі патрабавалася нешта выбуховае. І вось тут здарылася Ліозна. Глядзіце, па дарозе з Віцебска едзе Мэрс. За стрыном Іван Цесенкоў, у будучым кіраўнік справамі прэзідэнта РБ. У салоне яшчэ Віктор Шэйман, будучы генеральны пракурор
РБ. Ну і сам кандидат. Цюдзенкоў пасля распавядаў, нібыта іх абагнаў цёмны форт, з якога раздаліся стрэлы. Мужчына сведчыў, маўляў, адна куля праляцела ў сантыметрах ад галавы кандыдата. З левага боку Мерса сапраўды знайшлася кулявая адтуліна. Гэтая тэма адразу ж усплыла ў СМІ і пайшла на карысць удзельнікам інцыдэнту. Пасля ўжо ніхто не сачыў за вынікамі расследавання, але яны былі вельмі цікавыя і сведчылі, што такія кулявыя пашкоджанні не маглі атрымацца падчас стральбы на хаду, як сцвярджалі пацярпелыя. 23 чэрвеня адбыўся першы тур прэзідэнцкіх выбараў. Яго вынікі сталі абсалютным шокам для номенклатуры. 44 коска 82% за ахвяру інцыдэнта ў Ліозна. 13 коска 33% за Кебіча. Астатнія кандыдаты былі наогул на маргінезе. 12 коска 82% Пазняк, 10% Шушкевіч. Найбольш за пераможцу прагаласавалі ў Магілёўскай вобласці. Да 2/3 галасоў на розных раёнах. У Ліозненскім, дзе на яго нібыта быў замах, аж на 82%. Найбольш чалавека падтрымала правінцыя, райцэнтры і вёска. У Менску ён набраў толькі 26 коска і 5%. Найбольш, прычым у прамысловых раёнах, дзе жылі рабочыя. Напрыклад, у завадскім атрымалася 33 коска 7%. Пазняка падтрымала заходняя Беларусь, у межах якая паўстала пасля Рыжскага міру. То бок галасавалі заходнікі каталікі. Але, канешне, варта разумець, што там за спадара Зянона было найбольш галасаваўшых, але далёка не большасць. 28 чэрвеня пераможца першага тура выбараў у светлым гарнітуры прарываўся ў дом урада. Ён плюс трое яго памочнікаў. Вынікла патасоўка з міліцыі. Ён там пашкодзіў камусьці мундзіры і адарваў пару гузікаў, а яго нібыта пабілі. Сляды нападу міліцыянтаў пасля дэманстраваліся журналістам, магчыма, у якасці доказу паспяховай піяр-акцыі. Цікава, конечно, пра светлы касцюм. Ці сам прыдумаў, ці нехта падказаў. Такое ўражанне, это можа быць памылкова і вельмі суб'ектыўна, што разлік меў быць на сур'ёзную бойку, каб на касцюме была кроў і яе, відавочна, можна было дэманстраваць. 10 ліпеня адбыўся другі тур. 83% за чалавека памятага міліцыі. 14 коска 17% за Кебіча. Народныя масы галасавалі супраць дзеючай улады, што заўгодна, абы не Кебіч. І ўзнікае пытанне, як так атрымалася? Наколькі можна зразумець, народ быў стомлены. З аднаго боку надакучыла старая савецкая номенклатура. Першая асацыяцыя Кебіч. З іншага боку адбывалася непрыняццё новых рэформаў, прыватызацыі і рынку. Першая асацыяцыя Шушкевіч. Пазняка проста не зразумелі. Добрая эканамічная праграма адыходзіла на другі план перад чыста нацыянальнымі лозунгамі пра беларускія мову і гісторыю. Важна ўзгадаць, што на рэферэндуме 17 сакавіка 1991 году амаль 83% беларусаў высказалася за захаванне СССР. То бок, можна зрабіць выснову, што ў сусвет свабоды, незалежнасці і дэмакратыі наш народ выштурхнулі супраць яго волі. Не будзем грузіць вас сацыялогіяй, але вось цікавыя дадзеныя за 1994 год. За невысокі заробак, але на гарантаванай працы выказаліся 55 коска і 3% насельніцтва. На пытанне, ці спрыяе прадпрымальніцкая дзейнасць росквіту краіну, так сказалі толькі 6,5%. А вось 22,5% адказалі, што хутчэй не. 35% увогуле адказала дакладна не і былі супраць прадпрымальніцкай дзейнасці. Ці вось яшчэ апытанне паміж турамі выбараў. Якія найбольш важныя задачы, якія стаяць перад нашай дзяржавай? Першае месца – барацьба з карупцыяй і мафіяй. Вось выведзіце, калі ласка, Аля Пачына ў ролі Дона Карлеона на гэты экран. К чему тебе моя дружба? Далей барацьба з падвышэннем цэнаў і навядзення парадку. І толькі на 12-м месцы падтрыманне бізнеса і прадпрымальнікаў. На 16-м забеспячэнне свабоды слова. Плюс некаторыя людзі былі гараджанамі толькі ў першым пакаленні. Людзей з вышэйшай адукацыі было нешмат, каля 12%. Больш за 20% адукацыя ніжэй 4 класаў. Яшчэ ў краіне было 2,5 мільёны пенсіянераў. Гэта уважліва. Пятая частка жыхароў краіны агулам і, яшчэ больш важна, траціна выбарцаў. То бок траціна выбарцаў – гэта пенсіянеры. Людзі хацелі зрабіць так, як было раней, пры СССР, павярнуць назад, і ім намалявалі такую карціну. Геніяльная мулька, маўляў, у камерсантаў і чыноўнікаў сканцэнтраваны ўсе багацці. Трэба іх адняць і падзяліць на нас усіх. Тады усе разбагацеюць. Пакуль Шушкевіч тлумачыў, што эканамічныя цяжкасці – гэта аб'ектыўныя рэаліі пры пераходнай эканоміцы, як яно і ёсць насамрэч.
Чалавек з Магілёўшчыны тупа казаў: крадуць, таму мы і жывем у Галечы. Ну і людзі за яго проста балелі як за свайго, як за героя кінафільма, у якім пазнавалі сябе. За іхнія крыўды ён усім адпомсціць. Быў нават лозунг: власть не номенклатуре, а народу. Аказалася, што ўлада аднаму чалавеку, бо народ у яго ўяўленні гэта ён і ёсць, а ён гэта народ. Люстэрка той Беларусі, якая была ў 1994 годзе. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Яшчэ нагадваю, што нейкі там суд цэнтральнага, калі не памыляюся, раёну горада-героя Мінска, прызнаў наш канал, ён называецца «Загляне сонца», экстрэмісцкімі матэрыяламі. Таму заклікаю вас да асцярожнасці. Калі ж бяспека дазваляе вам паставіць лайк, напісаць каментар і падпісацца на канал, зрабіце нам такую ласку. Ну і давайте беларусець разам.